Калі я буду бачыць, што яна ляціць, я хуценька пабягу. Вось так. Не, магу не дабегчы. Зраблю паскарэнне. Ці лепш скакаць вось так. Можа, так хутчэй будзе. Адзін, два, тры. Што гэта, касмічная аварыя? Прабач, Аліначка, і добры вечар. Добры зорны вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Касмічнае прывітанне, Буслік. І растлумач, што з табой? Ты ж добра ведаеш правілы дарожнага руху. Я не думаў, што ты раз і з'явішся. А чаму я не магу раз і з'явіцца? Можаш, вядома, проста я падумаў, што ты з'явішся пазней. Буслік, скажы сумленна, што не хочаш мяне бачыць. Што ты, Аліначка, я вельмі рада цябе бачыць. Проста я задумаўся пра адну зорачку. А чаму ты мне нічога не расказваеш? Я знаёма з усімі зоркамі. Як яе імя? Імя я не ведаю, але я бачу, што з неба на зямлю ляціць яскравая зорачка, і я так хвалююся, што яна паб'ецца. Угу. Зорачка з гузаком — не вельмі прыемная карціна. І я хачу ёй дапамагчы. І як? Я вырашыў хутка-хутка бегчы і злавіць зорку. Як лічыш, атрымаецца? Не атрымаецца. Гэта чаму? Я буду хутка бегчы. Зараз вось от трэніруюся. Ты, можа, і дабяжыш, але зорачка ляціць так хутка, што ты яе не ўтрымаеш. Гэта ты дакладна ведаеш? Мяне ў касмічнай школе вучылі, што чым большая вага зоркі, тым большую хуткасць яна набірае, калі падае. Зорачка ж маленькая, можа, я і ўтрымаю. Ну, давай праверым. Уяві сабе, што з неба ляціць зорачка, і паспрабуй яе злавіць. Ага, давай так і зробім. Не дабег. Не. А ты уяві, што зорачкі звычайна гарачыя, можаш і крыльцы апячы, калі лавіць будзеш. Ой, я гэтага не ведаў. Калі хочаш, каб зорачка гузак не набіла, лепш падрыхтуй для яе што-небудзь мяккае. Я дам сваю падушачку, яна такая мягкая, што мягчэй быць не можа. Падушачка — добры варыянт. Вось яна. Як добра быць зорачкай, все цябе чакаюць і такія мяккія падушачкі даюць. Эліна, дай падушку і уважліва глядзі на неба. Мы не павінны зорачку прапусціць. Добра. Гэта яна? Ага, давай падушку. Буслік, ты гэта бачыў? Як гэта яна прыляцела, села на падушку і зноў паляцела? Гэта не зорачка, гэта нейкі матылёк. Але так лепш, яна зноў свеціць на небе. Зорачка падскочыла быццам на батуце. Сапраўдная гімнастка. Давай глядзець, можа, яна яшчэ паляціць. Не, ні адна зорачка не збіраецца ўніз ляцець. Усе на сваіх месцах міргацяць. Буслік, хочаш, адкрыю табе сакрэт? Які? На самой справе з неба ляцяць не зорачкі, а метэоры. Я зусім нядаўна расказвала пра гэта Топу і Яне. А мне раскажаш? Калі растлумачыць табе прасцей, гэта касмічнае смецце, якое вельмі хутка ляціць і свеціцца. А нам здаецца, што гэта ляціць маленькая зорачка. Так, проста метэор вельмі далёка, і мы бачым толькі маленькую кропачку, якая хутка рухаецца па небе. Я думаю, што такія кропачкі чароўныя. Гэтыя кропачкі яшчэ называюць знічкамі. Якое прыгожае імя! І яны на самой справе чароўныя. І чаму ты раней пра гэта не гаварыла? І калі убачыце такую знічку на небе, абавязкова загадвайце жаданні. І яно споўніцца? Павінна споўніцца. Тады трэба зараз прыдумаць жаданне, каб потым не разгубіцца, калі знічку на небе ўбачым. Правільна, яна вельмі хутка знікае, таму і назва такая. Іліначка, а можна і табе, і мне адначасова загадаць свае жаданні? Вядома. І адна знічка зможа выканаць іх? Так, знічкі ж чароўныя. Гэта так прыемна ведаць, што на небе зорачкі, якія могуць здзейсніць тваё запаветнае жаданне. Буслік, я ж касмічная дзяўчынка і таксама трошкі чараўніца. І калі ты будзеш падаць, можна сваё жаданне загадваць? Буслік, я не збіраюся падаць, але жаданне многіх дзяцей магу выканаць зараз жа. І якое? Пакажу мульцік, вельмі цікавы. Давайте глядзець. А зараз, сябры, надышоў час мыць тварыкі і чысціць зубкі. Ой, а яшчэ на зорачкі паглядзець можна? Прапаную паглядзець на чароўныя зорачкі ў сне. Ух ты, а так можна? Канешне, жадаю усім зорных сноў. Добрай ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.